Добрый святочный вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Зімовы чараўнік рады вас вітаць. Усім салют! О, прывітанне, Топа. Ай, не могу! Буслик, ты вырашыў таксама здаваць экзамен на Деда Мороза? Ну так, вырашыў. Не думаю, што ў цябе гэта атрымаецца. Чаму, Топа? Я рыхтаваўся. Табе не рыхтавацца для гэтага трэба, а падрасці. Але табе, Топачка, таксама да дзядулі яшчэ сталеть і сталеть. Ды я не пра ўзрост. Дзядуля Мороз вельмі дужы. Ён лёгка падымае вялікі мех з падарункамі. А я замест меха возьму чемодан на колах і буду падарункі не носіць, а возіць. Ну, ты тут выкруціўся. Але ў дзядулі Мороза вельмі моцны голас. Ён каля ёлкі камандуе, і яго усе чуюць. А я возьму мікрафон, і мяне таксама усе пачуюць. Ой, які ты, Буслик, хітрый. Я не хітрый, а вынаходлівы, бо мне вельмі хочацца пабыць Дедом Морозом. Слухай, а давай домовимся. Дедом Морозом буду я, а ты моим помогатым, снеговичком. Табе для гэтага костюм придумывать не трэба. Вядро на голову начапіць, і ты готовы. Снеговичком я і так могу быць, без экзамену. А я ўсё ж паспрабую здаць экзамен на Деда Мороза. Ну, як хочаш. Я тебе папярэдзіў па-сяброўску. Буслик, слухай, а Дзіцімыч, ён же таксама хацеў экзамен здаваць. Не ведаю. Я сёння яго не бачыў. Вось і выдатна. Значыць, Цімыч перадумаў. Менш канкурэнтаў, больш шансаў. Топа, я збегаю, патэлефаную Тимофею, спытаюся, чаму ён спазняецца. Ой, бяжы, Буслічак, бяжы! Я цябе тут пачакаю. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ой, дзядулечка, прывітанне. Топа, а чаму ты один? А дзе Тимофей и Буслик? А яны... Что? А яны перадумалі экзамен здаваць. Во! Напэўна, не падрыхтаваліся. Так што, дзядуля, можаце мяне, як самага адказнага, прызначаць Дедом Морозом без экзаменаў. Я б з радасцю, Топа, але не магу. Экзамен на зімовага чараўніка абавязкова трэба здаваць. Ай, ну добра. Ну. Ну тады пачынайце хутчэй. Дядулечка, Што? Што мне рабіць? Песенькі слухаць, ды танцы глядзець. А давайте вы, як малы, спявайце, танцуйце, а я готова вас слухаць і глядзець. Мне спяваць, танцаваць? А каму ж яшчэ? Больш у пакоі нікога няма. Спяваць і танцаваць я зараз не буду. А вось вершык раскажу. Вершик? Ага. Давайте, рассказывайте хутенько. Я уручу вам подарунок и стану Дедом Морозом. Ну, слухай, Топочка. Стоп, дядулечка. Что такое? Что это вы расквакались? Я, мову, жабок не разумею. А Дед Мороз усе мовы разумее, бо ён віншуе усіх без выключэння, і жабкі таксама яму расказваюць верш, каб потым атрымаць падарунак. Вось так. О, не. А што? Это не цікава. Слухаць кваканне, калі нічога не разумееш. Топа, а я магу зрабіць так, каб ты пачаў разумець мову жабак. Можете? Ага. Выдатна
Робіться. Куферак чароўны, цуд ствары, на мове жабак топа загавары. Ква, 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 ква. Добрый вечер усім. О, привітання, дядулечка. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Пробачте за спазнення. Ну, буслік з-за мяне спазніўся. Бо калі я бег на экзамен, я сустрэў на вуліцы шчаня, якое згубілася. Ква, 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 ква. І Тімыч пайшоў шукаць яго гаспадароў, а я яму дапамагаў. Ой, якія ж вы ў мяне малайцы. І што, адшукалі? Так, адшукалі. Ква, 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 ква. Мы некалькі двароў прайшлі, і ў адным убачылі сям'ю, якая сабачку шукала. Яны ўсе былі такія шчаслівыя, што знайшліся. І мы таксама. Толькі на экзамен мы спазніліся. Топа, напэўна, яго ўжо здаў. Ква, ква, ква. Нікуди ви не спазніліся, хлопчики. І екзамен ужо здалі. Як? Калі? Вы на вуліцы зрабілі самы сапраўдны навагодні цуд. Падарылі шчасце цэлай сям'і і маленькаму сабачку. А чараўнік навагодні менавіта тым і займаецца, робіць усіх шчаслівымі. Тімыч, віншую. Цяпер мы з табой Дзеды Мороз. І я цябе віншую, буслік. Ой, а дзе Топа? Ён таксама здаў экзамен. О, і што гэта ў нас за жабка ў пакоі з'явілася, якая так жаласна квакае? А гэта і ёсць Топа. Як Топа? А вось так. Топа захацеў зразумець мову жабак, а чароўны куферак яму ў гэтым дапамог. Мне здаецца, Топа больш не хоча быць жабкай. Ой, і мне. Дзядулечка, а папрасіце куферак, каб ён Топу вярнуў. Мы ж не можам сустрэць свята без нашага мішкі. Кветочки мои, вы забылись, что стали чаровниками, так что сами можете расчаровать Топу. Праўда? Ага. Ой, давай паспрабуем, Тімыч. Ну, давай. Так, мы чаруем, не гуляем. Топу у пакой вяртаем. Ква, ква, ква. Ой, я могу больше не квакать. Ура! Дякуй, сябры. Пробачьте, я обещаю, больше николи не буду хитрить. Ой, Топа, с тобой все в порядку. Ага. Ну ты даеш, сябр. О. Так моцна заснуў, ажно пад стол зваліўся. Значить, экзамен яшчэ не пачынаўся? Які экзамен? Буслік, і я не быў жабкай. Якой жабкай? Атрымліваецца, мне гэта ўсё прыснілася? І я нічога дрэннага не зрабіў? Ура! А чему ты так радуешься, Топа? Ну як чаму? Свята надыходзіць. Вакол сябры. Што яшчэ трэба для радасці? Нешта чароўнае з нашым мішкам адбылося. Ды не, са мной усё ў парадку. А вы, сябры, уладкоўвайцеся зручней, бо зараз я ўключу для ўсіх святочны мультфільм. Ква-ква-ква! Топа, что ты такое кажешь? Ой, гэта я збіраюся вучыць мову жабак. Цудоўная ідэя. А я мову усіх жывёл вывучу, каб віншаваць іх з навагоднімі святамі. Ой, здорово придумано, Топочка. Новый год же все любят. Тем больше, что Новый год уже на порозе. Таму, калі бацькі дазволяць, можна крыху пазней легче спаць. Так. А мы віншуем усіх з надыходзячым Новым годам. Жадаем цудоўнага свята. И до сустрэчы ў калыханцы ўжо ў Новым годзе. Са святам! Ура! Ура, ура, ура! Ура!
гнездо сховали, свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.